21 у Беларусі. Вітаю спадарства. Распачынаем працоўны тыдзень разам з Белсатам. Наперадзе аб'ектыў у студыі Кірал Смяхлікаў і каротка пра важныя тэмы у выданні. Пагрозы і запужванні кандыдатаў у дэпутаты. Здымалі з рэгістрацыі ўжо тых, хто сябе актыўна паводзіў падчас агітацыйнай кампаніі, і гэта відавочна. Страйк студентаў супраць рашэння Минэдукации. Все вышли, сказали свою позицию, как они видят эту ситуацию. Ситуация, очень, наверное, предвзято к нам отнеслись. Пить, ці не пить антибиотики. Это не святая вода, это не глоток живого здоровья, это вред, это токсические препараты. Галасаванне пачнецца ўжо заўтра, але ўлады не спыняюць спробаў вывесці з выбарчай кампаніі чарговых кандыдатаў ад апазіцыі. Скасаванне ўжо выдадзенай рэгістрацыі, правакацыі і пагрозы. Якія перашкоды ствараюць незалежным кандыдатам, распавядзе Александр Папко. Нечаканы гость, праўладавы блогер Алексей Голікаў пакінуў прэс-канферэнцыю берасцейскіх кандыдатаў ад беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі толькі пасля таго, як прыбыла міліцыя. Гэта не першая правакацыя, якую бачыў падчас выбарчай кампаніі кандыдат Сергей Мазан. У столінскай акрузе нумар 16 яго цкуюць дзяржаўныя медыі, а невядомыя высылаюць паведамленні з пагрозамі забіць. Сразу был звонок с непонятным шуршанием в трубку, ты где и все такое. После того, как я сбросил, поступило сообщение в Viber. После того, как я заблокировал пользователя, сообщения начали поступать на личный телефон и в YouTube в виде комментариев. У Новополоцку агітацыя праходзіць спакайней. Сябр аб'яднанай грамадзянскай партыі Валер Валажонак тут спадзяецца прыцягнуць увагу ўладаў да экалагічных праблемаў гораду. Праўда, у справядлівасць падліку галасоў кандыдат у дэпутаты даўно не верыць. З якой мэтай тады ён удзельнічае ў выбарчай кампаніі. Если вообще, не заниматься, политическими какими-то мероприятиями, то абсолютно 25 лет существовал этот режим, еще 20 будет существовать. Навінкай гэтай выбарчай кампаніі стаў новы спосаб адсеву апазіцыянераў. Ужо пасля рэгістрацыі іх здымаюць за парушэнне выбарчага заканадаўства. Здымалі з рэгістрацыі ўжо тых, хто сябе актыўна паводзіў падчас агітацыйнай кампаніі, і гэта відавочна. Павла Юхневіча знялі за тое, што ён не падаў заяўкі на месцы правядзення агітацыі, хоць выбарчы кодэкс такіх заявак не патрабуе. Паліну Шарэнду-Панасюк за тое, што ў тэлевыступе назвала Александра Лукашэнку дыктатарам. Змітра Казакевіча за тое, што агітаваў, не ўзяўшы адпачынку на працы. Рэгістрацыі пазбавілі ўжо 12 прадстаўнікоў апазіцыі. Чарговай стала кандыдатка з Заслаўскай акругі Вольга Беляўцова. Принесли специфицированное заявление, факсовое, которое выполнено с нарушением законодательства об обращении граждан. Комиссия отмовила у регистрации мне на подставе 2 анонимных зваротов. По сутнасці, гэтыя звароты, нават калі іх разглядаць па сутнасці, то яны не адпавядалі рэчаіснасці. Звесткі, якія там месціліся, яны не адпавядалі рэчаіснасці. Як да скасавання рэгістрацыі кандыдатаў ставяцца выбарцы? Паслухаем меркаванне жыхароў Магілёва. Нет, несправедливо. Пускай все участвуют в выборах. Наверное, на это есть причины. Правильно сделали. А что, у нас так все гладко, что нельзя критику какую-то там свою предъявить? Мы же не в шоколаде в таком. Калі гэтая дзяржава і гэтая ўлада пазіцыянуе сябе як рэспубліка, а не як дыктатура нейкая, то гэта проста недапушчальна. Першыя бюлетэні ў чырвоныя скрыні нашыя суайчыннікі ўкінуць ужо заўтра. Пачынаецца датэрміновае галасаванне. Працэдура, якая паводле дакладу місіі АБСЕ, дае ўладам шырокія магчымасці для фальсіфікацыяў. Александр Папко, Белсат. Сёння кіраўнік Беларусі вылецеў з афіцыйным візітам у Вену. Прэс-служба Лукашэнкі паведамляе, што падчас візіту ён абмяркуе з аўстрыйскім кіраўніцтвам эканамічныя і гуманітарныя стасункі дзвюх краінаў. Плануецца, што Лукашенка правядзе перамовы з федэральным прэзідэнтам Аўстрыі Александрам ван дэр Беленам і шэрагам іншых палітыкаў. Адначасна з візітам кіраўніка Беларусі ў Вене пройдзе аўстрыйска-беларускі бізнес-форум, у якім возьмуць удзел
удзел прадстаўнікі бізнесу абедзвюх краінаў. Гэта першы візіт Лукашэнкі ў еўразвяз за 3 гады. Да 2016-го ён быў пад візавымі санкцыямі і не мог наведваць Еўропу. Аднак у 2002 годзе ён ездзіў у Аўстрыю з прыватным візітам. Некалькі сотен студэнтаў прыватнага Менскага інавацыйнага універсітэту выйшлі на страйк. Прычына – рашэнне Мінадукацыі пазбавіць універсітэт акрэдытацыі на навучанне паводле некаторых спецыяльнасцяў. І праз гэта каля 1600 навучэнцаў могуць застацца без дыпломаў. Працягне Ксенія Тарасевіч. Сёння студэнты Менскага інавацыйнага універсітэту выйшлі на забастоўку. Прычына – непрыцягненне акрэдытацыі па 5 ключавых спецыяльнасцях – транспартная лагістыка, псіхалогія, эканоміка кіравання на прадпрыемстве, праграмнае забеспячэнне інфармацыйных тэхналогій і правазнаўства. Арганізатар пратэсту студэнт Фёдор Богданов наракае на несправядлівасць у дачыненні ягоная альма-матер. Было много человек, очень много человек. Я, честно сказать, думал, будет меньше. Студенты разных специальностей абсолютно. Все вышли, сказали свою позицию, как они видят эту ситуацию. Ситуация, очень, наверное, предвзято к нам отнеслись, я считаю. Кожныя 5 гадоў прыватныя навучальныя установы мусяць праходзіць акрэдытацыю ў Міністэрстве адукацыі. Кіраўнік Менскага інавацыйнага універсітэту кажа, што прэтэнзіі да іх з боку Мінадукацыі не былі дакладна акрэсленыя. Прошла комиссия, проверила наш университет и сделала заключение. Заключение подтвердило наш вид университета. 2 специальности аккредитовали, на которых совсем мало студентов, учатся около 140 студентов, а 5 специальностей дневной формы обучения, на которых обучается около 93% всех обучающихся, не аккредитовала. Не кредитовала без объяснения причин. Паводле рэктара, на правяраннях ведаў студэнтаў, якія ладзіліся Міністэрствам адукацыі, навучэнцы Менскага інавацыйнага універсітэту паказалі высокія вынікі. Напрыклад, больш за 90% студэнтаў спецыяльнасці правазнаўства здалі гэты іспыт. Пры афіцыйным дазволеным мінімуме 60%. Люди считают, что закрывать его действительно несправедливо. Оснований на это действительно нету. Как минимум, студенты не согласны с тем, что их хотят перевести в какие-то другие вузы государственно, и им придется доставать целую кучу предметов. Нам не дали никаких объяснений, почему нас не аккредитовали, потому что результаты мы показали наилучшие. Мне здаецца, гэта вельмі вялікі штуршок менавіта для грамадства, каб задумацца все-таки, што існуюць студэнцкія праблемы ў нас, што іх не трэба вырашаць, што іх хапае паўсюль ва ўсіх універсітэтах. І вось дакладны прэцэдэнт, які толькі што здарыўся. Студэнты Менскага інавацыйнага універсітэту падкрэсліваюць, што страйк выключна іхная ініцыятыва. Адміністрацыя навучальнай установы о пратэстах нікога не прасіла. Адміністрацыя універсітэту збіраецца абскарджваць вынікі камісіі Міністэрства адукацыі, а сам вучэбны працэс працягнецца ўжо заўтра. Ксенія Тарасевіч, Белсат. Зіма бліжэй. Як следства, вакол усё больш хворых на прастуду. Некаторыя традыцыйна ратуюцца народнымі сродкамі, іншыя ідуць у аптэку. Але медыкі папярэджваюць, не варта бескантрольна піць антыбіётыкі, каб перамагчы грып або вострае рэспіраторнае захворванне. Супрацьмікробныя прэпараты часцяком шкодзяць не вірусам, а хворым. Ярослав Стешык працягне. Да якой хваробы даводзяць мікробы і ад чаго можна лячыцца антыбіётыкамі. В первую очередь против вирусной простуды. Грипп, потому что температура когда поднимется. Простуда, принимаем антибиотики. После простатит принимают антибиотики. Все. ОРВИ, когда насморк, кашель, когда температура, надо обращаться к врачу, и антибиотики назначаются, потому что это вирусные проблемы. Усе гэтыя мінчукі памыліліся. Антыбіётык забівае і прыгнятае бактэрыі, а вірусы не. І прымаць антымікробнае можна толькі з дазволу лекара. Таму нават калі ваше дзіця мае кашаль і высокую тэмпературу, не гарачыцеся. Хутчэй за ўсё гэта вірусная інфекцыя, але вірусная інфекцыя можа перацекчы ў бактэрыяльныя ускладненні, скажем, у аціту дзіцёнка ці пнеўманію выклікаць. І вось гэта трэба аддаваць на развагу доктару, калі ўсё ж такі пачаць антыбіётыка, калі трэба без яго, можна абысціся. Таксама нельга піць антыбіётыкі для падвышэння імунітэту. Тут яны трэба як хваробе кашаль. Они его угнетают.
как один из побочных эффектов антибиотиков. Поэтому это не витамины, это не святая вода, это не глоток живого здоровья, это вред. Это токсические препараты, которые являются для нас друзьями, позволяющими выжить или иметь принципиально другое качество в жизни в тех случаях, когда они нужны. Але сяброўства до конца прапісанага курсу. Калі мы заўчасна кідаем піць антыбіётык, то мікробы, якія не до конца падавіліся, яны могуць развіць устойлівасць да гэтага антыбіётыка, і калі будзе патрэбны антыбіётык наступны раз, то мікроб можа быць устойлівым, і гэты антыбіётык ужо не падзейнічае. З усяго свету прыходзяць паведамленні пра супербактэрыі, устойлівыя амаль да ўсіх антыбіётыкаў. Мікроб-недабітак не проста трэніруе рэзістэнтнасць, але і дзеліцца генамі ўстойлівасці са сваімі братамі па інвазіі. Даходзіць і да ампутацыяў, і да смяротных вынікаў. Чалавецтва спрабуе адбівацца. Есть специальная программа Всемирной организации здравоохранения мирового масштаба, которые обучают врачей назначать антибиотики, в каких случаях и как их правильно подбирать. Очень поменялись протоколы назначения антибиотиков. У Беларусі не толькі абмежавалі продаж без рэцэпту амаль усіх антыбіётыкаў, змяняецца і стаўленне людзей, а для лекараў праводзяць адмысловыя курсы падвышэння кваліфікацыі. Я яшчэ заспеў тыя часы, калі у чалавека здараўся панос, і першым адказам было слова леваміцэцін. Захоўвайце спакой, кансультуйцеся з лекарамі, а калі хтосьці прапануе вам лячыць ангіну піццём мачы або агуркамі, халера яго бяры. Ярослав Стешык, Белсат. Працягваем аб'ектыў да міжнародных тэмаў. Прэзідэнт Балівіі Эва Маралес, які кіраваў краінаю цягам 14 гадоў, падаў у адстаўку пад ціскам вайскоўцаў. Сілавікі падтрымалі пратэстоўцаў, якія патрабавалі перавыбараў. Што адбываецца ў лацінаамерыканскай краіне, ведае Ян Варбіцкі. Масавыя пратэсты ў Балівіі, да іх далучыліся паліцыянты і іх падтрымалі вайскоўцы. Патрабаванні адстаўка прэзідэнта Эва Маралеса і новыя прэзідэнцкія выбары. У выніку Маралес звяртаецца да нацыі. Да маіх братоў і сясцёр Балівіі ды ўсяго свету. Я хочу паведаміць вам, што я тут з віцэ-прэзідэнтам і міністрам аховы здароўя. Выслухаўшы сваіх сяброў з Федэрацыі сацыяльнага руху і балівійскага працоўнага цэнтру, а таксама прыслухаўшыся да каталіцкай царквы, я пастанавіў сысці з пасады прэзідэнта. Ён кіраваў краінаю 14 гадоў і рэпрэзентаваў пакаленне левых лідараў, якія дамінавалі ў лацінаамерыканскай палітыцы на пачатку 21 стагоддзя. Найгоршы вораг чалавецтва капіталізм. Гэта тое, што правакуе паўстанне, падобнае да нашага, пратэст супраць сістэмы, супраць неаліберальнай мадэлі, якая ёсць увасабленнем дзікага капіталізму. Калі ўвесь свет не прызнае гэтай рэальнасці, што дзяржавы не даюць нават мінімальнай аховы здароўя, адукацыі і харчавання, то кожны дзень будуць парушацца фундаментальныя правы чалавека. Антыамерыканская рыторыка, абяцанне нацыяналізаваць газавую прамысловасць краіны, а таксама легалайзу ў дачыненні вырошчвання кокі, сыравіны для вытворчасці какаіну, дапамаглі яму перамагчы ў выбарах у 2005 годзе. Дарэчы, раней ён рэпрэзентаваў прафзвяз вытворцаў кокі. Гэта значная частка балівійскага сялянства. Мы хочам захаваць Эва на пасадзе прэзідэнта, бо ён ведае, як гэта жыць у вёсцы. У яго было такое самае жыццё, як і ў нас. З маладых гадоў ён пакутаваў разам з усімі намі. Менавіта таму мы хочам, каб ён перамог. Між тым, палітычныя апаненты вінавацяць ягоны ўрад у карумпаванасці і парушэнні дэмакратычных прынцыпаў. Сёлетнія прэзідэнцкія выбары сталіся апошняю кропкай. Абурэнне выклікаў сам факт, што Маралес вылучыўся на 4-ты прэзідэнцкі тэрмін, нягледзячы на абмежаванні ў заканадаўстве. Апроч таго, міжнародныя назіраннікі ў хадзе выбараў выявілі сфальшаваныя подпісы і масавыя маніпуляцыі з вынікамі галасавання. У нас яшчэ ёсць Нікарагуа, у нас ёсць яшчэ Куба. Балівія станецца надзеяй для ўсёй Лацінскай Амерыкі, каб камунізм сышоў, ды ў рэгіёне настала свабода і дэмакратыя. Разам з Эва Маралесам у адстаўку падаў амаль увесь урад. Кіраўніцтва Мексікі прапануе былому прэзідэнту палітычны прытулак, аднак ён заяўляе, што пакідаць краіну не плануе. Чаго нельга сказаць пра іншых важных чыноўнікаў. Кіраўніцу мясцовага аналагу выбарчай камісіі Марыю Эўхенію Чоке, перапранутую мужчынам, затрымалі пры спробе ўцячы з Балівіі. Яе чакае суд за фальсіфікацыю вынікаў выбараў.
А Балівію чакаюць новыя выбары. Іх дату мае абвесціць Хеаніна Анас, другая віцэ-спікерка краіны, якая сёння афіцыйна пачала часова выконваць абавязкі кіраўніка краіны. Ян Вярбіцкі, Белсат. Польша адзначае Дзень незалежнасці. У святочным шэсці па вуліцах сталіцы ўзялі ўдзел амаль 50 тысячаў чалавек. Апроч гэтага ў Варшаве прайшоў вайсковы парад, бег незалежнасці і шэраг канцэртаў. Той вялікі дзень 11 лістапада, калі ўся Еўропа адзначала заканчэнне Першай сусветнай вайны, а мы тое, што на мапы вярталася нашая краіна. Але гэта не быў канец нашага вялікага святкавання, а толькі пачатак, бо мы ведаем, што Польшча фармавалася доўга. Гэта было няпроста атрымаць стабільныя межы. Яшчэ шмат крыві мела праліцца, каб Польшча стабілізавалася ў сваіх межах. 11 лістапада 1918 года была абвешчана незалежнасць краіны ад панавання трох імперыяў – Нямецчыны, Расіі ды Аўстрыі, якія дзялілі тэрыторыю Польшы. Дзень незалежнасці ў Польшы вольны ад працы. Па ўсёй краіне адбываюцца ўрачыстасці, уздыманне сцягу, выступы палітычных дзеячаў, маршы, шэсці, парады, набажэнствы і канцэрты. A teraz poproszę o głos organizatora tej imprezy, prezesa Marszu Niepodległości. Польская амбасада ў Беларусі таксама адзначыла Дзень незалежнасці, зарганізаваўшы імпрэзу ў вялікім тэатры оперы і балету ў Менску. Кіраваць аркестрам на гэтую урачыстасць прыехала выбітная польская дырыжорка Маніка Валінска. Я вельмі ўдзячная спадару амбасадару Артуру Міхальскаму, што зарганізаваў канцэрт з такім вялікім размахам і ў такой дзівоснай атмасферы сяброўства паміж палякамі ды беларусамі. Бо аркестр з Беларусі, а дырыжор з Польшчы. Я ўжо даўно не атрымлівала ад музыкаў столькі цяпла і ахвоты падчас рыхтавання. І я ім вельмі ўдзячная за гэта. Мы суседзі Беларусі і хочам гэтае суседства паглыбляць, развіваць, хочам, каб нашае суседства было шансам, з якога ўсе можам скарыстацца. Мне здаецца, што агульнае святкаванне нас набліжае да ўсё больш глыбокага духу добрасуседства. Удзел ва урачыстасці ўзялі прадстаўнікі дыпкорпусу Польшы ў Беларусі, беларускі дзеяч культуры, палітыкі, святары, прадстаўнікі розных асяродкаў палякаў, якія жывуць у нашай краіне. Падчас сімфанічнага канцэрту прагучалі творы двух кампазітараў беларускага паходжання, якія сёлета маюць юбілей – Станіслава Манюшкі і Чэслава Немана. Неманаўскую сюіту паводле твораў музыкі адмыслова да гэтага канцэрту стварыла кампазітарка Сюзанна Фалькоўская. Да калядаў яшчэ больш за месяц, але Санта-Клаус ужо распачаў сезон. Ва урачыстай прамове ён заклікаў усіх быць дабрэйшымі і клапатлівымі ды пажадаў добра адзначыць свята. Тысячы людзей прыязджаюць у мястэчка Рованіемі у Фінляндыі, дзе жыве Санта, а на пошту каляднаму дзеду штогод прыходзіць да 30 тысячаў лістоў з усяго свету. Адкрыццё сезону без каментара. Santa Claus is coming to town. Come on. He sees when you're sleeping. He sees when you awake. He knows if you're being bad or good, so be good for goodness sake. You better not cry and you better not fight. Better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. So this is Christmas. What have we done? Another year over. The new one just begun. У студыі працаваў Кірыл Смяглікаў. Добрага вам вечару і заставайцеся з Белсатам.